Высоким мастацтвам па няведанні і невыкананні правілаў пажарнай бяспекі ударылі ў Пінску. Тут наладзілі музычны спектакль, дзе асноўныя ролі выканалі не прафесійныя артысты, а супрацоўнікі мясцовага гаррайаддзела па надзвычайных сітуацыях і вучні профільнага класа МНС. Па матывах знакамітага гогалеўскага твора «Вечары на хутары ля Дзіканькі» пінскія выратавальнікі паставілі ўласны мюзікл, дзе разам з гумарам і песнямі прысутнічаў і напамін пра галоўнае – жыццё адно і прапальваць яго не варта. Руку-то я засунул, крутанул и чувствую плавлюсь, словно робокоптер из металла. Сначала рука, потом все тело крутить начало, а потом я электричество выключил. Прыцягнуць увагу як мага большай колькасці дзяцей незалежна ад узросту да выканання правілаў бяспечных паводзін, такую задачу сёння ставіць МНС перад кожным сваім аддзелам прафілактыкі. І тут ведаюць, для яе ўдалай рэалізацыі патрэбен сапраўдны інтэрактыў. У ход ідуць конкурсы, гульні і віктарыны на супрацьпажарную тэматыку. А для ўзмацнення візуальнага эфекта нават спецслужбы падключаюць. Сегодня, наверное, первый опыт, такой интересный опыт и для нас, и для сотрудников МЧС. Это мероприятие комплексное. Не только давать теоретические какие-то знания, но еще дать детям попробовать оказаться в такой вот ситуации, чтобы понимать, что надо делать, чтобы понимать, как себя вести. Паказальныя выступленні пагранічнікаў, дэманстрацыя спецтэхнікі, спецабсталявання і абмундзіравання, водная феерыя. Пінскія выратавальнікі ўпершыню аб'ядналі столькі службаў на адной пляцоўцы. Усе разам за бяспеку кожнага. Мы решили в этот единый день безопасности привлечь все службы взаимодействия, субъекты профилактики, показать, как это можно работать. Плюс для этого всего было подготовлен мюзикл силами работников Пинского горрайотдела по чрезвычайным ситуациям и учащимися профильного класса средней школы номер 14. Поэтому, я думаю, что, не знаю, как вам, но праздник, я надеюсь, что удался. Свята скончылася, але прапаганда бяспечнага ладу жыцця і папулярызацыя ведаў о правілах паводзінах у небяспечных сітуацыях не спыняецца. Ужо заўтра Пінск прыме самых дасведчаных школьнікаў нашага рэгіёна. У горадзе пройдзе абласны этап алімпіяды па асновах бяспечнай жыццядзейнасці. Тетяна Будгусаим, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».